Евангелле паводле Яна. Юдэі ўзялі камяні, каб каменаваць Езуса. Але Езус сказаў ім: «Шмат добрых учынкаў паказаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце каменаваць мяне?» Юдэі адказалі яму: «Не за добры учынак хочам каменаваць цябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам». Езус адказаў ім: «Ці не напісана ў законе вашым: я сказаў, вы багі?» Калі тыя, да каго было скіравана Слова Божае, называны багамі, а Пісання нельга адхіліць, то чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, блюзнерыш? Бо сказаў: «Я Сын Божы, калі я не раблю справы Айца майго, не верьце мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, паверьце справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім». Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і застаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не ўчыніў ніводнага знаку, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай». І шмат хто паверыў там у яго.